Разам з узмацненнем вялікага княства ўзмацняліся і апетыты суседзяў. Дынастыі і ўплывы перамешваліся. Так вялікі князь Казімір ад 1444 года правіў адначасова і ВКЛ і валодаў польскім тронам, а жыў пераважна ў Кракаве. Тады і пачалася паланізацыя, культурны і сацыяльны ўплыў Літвы і Беларусі. У 15 стагоддзі частымі былі наезды крымскіх татар. Тыя з'яўляліся ў гарадах знянацку, забівалі мужчын, рабавалі і забіралі жанчын. Гэтак было ў Мазыры, Берасці, Тураве, у Копылі, Койданаве, Слуцку, Нясвіжы, Наваградку, Клецку. Але беларусы заўжды ішлі за імі ў пагоню. А ў 1506 годзе, пасля перамогі пад Клецкам, вызвалілі з палону ажно 40 000 чалавек. У 16 стагоддзе на вялікае княства пайшла маскоўская дзяржава. Варта памятаць імя гетмана Канстанціна Астрожскага, які ў 1514 годзе, 8 верасня, перамог на рэчцы Крапіўне пад Воршай маскоўскае войска, хоць тых было ўдвая больш. Але ж у воінаў княства былі тады ўжо гарматы, ды і дысцыпліны было паболей. А з 16 стагоддзя з'явіліся ў Беларусі гусары. Коннікі, якіх называлі крылатымі, бо за спінамі ў іх былі металічныя плястыны, якія пужалі ворагаў гукам. У гусары ішла нават заможная шляхта. Тым часам войны ўсё працягваліся. Іван Жахлівы ў барацьбе з Лівонскім ордэнам апанаваў і спаліў Полацак. Вызваліў горад толькі вялікі князь Стэфан Баторы, у 1582 годзе падпісаўшы мір. Памятайма, што Беларусь тады, у 16-17 стагоддзях, мела ўжо і замкі, і шляхецкія сядзібы, і шмат храмаў, а найбольш амбіцыйная дзятва вучылася, як Скарына і Гусоўскі. Толькі цяпер не трэба было ехаць па навуку за мяжу. У Полацку дзейнічаў езуіцкі калегіум з прадметамі ад філасофіі да беларускай мовы, дзе вучылі бясплатна, а прымалі дзяцей і шляхты, і сялян. Былі калегіумы і ў Нясвіжы, Оршы, Менску, Пінску, Слоніме, Слуцку. Краіна славілася рамёствамі, ткацтвам, мануфактурамі шкла, кафляй для печак, а слынныя слуцкія паясы з ніткамі з золата маглі сабе дазволіць толькі самыя заможныя і знатныя. І самыя дужыя. Даўжыня паясоў была 4-5 метраў. Вялікае княства тым часам ад набегаў ды войнаў саслабела і стала часткай кароны польскай. Доўгі час мы мелі супольнага валадара, караля польскага і князя літоўскага, абірала якога па-ранейшаму шляхта. Падчас паўночнай вайны нашыя землі нішчылі шведы і войскі Пятра I. Гэта Пётр загадаў узарваць у 1710 годзе Сафійскі сабор, узведзены Шчэўсяславам чарадзеем. Агулам 17 стагоддзе называюць у гісторыі нашай краіны крывавым. А потым адбыўся падзел Рэчы Паспалітай, які скончыўся паглынаннем Беларусі Расеяй і часткова Польшчай. У беларускіх гарадоў адабралі правы і вольнасці, нават гярбы трапілі пад забарону. Найбольш дасталася мове, вучыць пачалі па-польску і па-расейску, міхасі былі пераробленыя ў Міхаілаў, Язэпы ў Іосіфаў. А Беларусь указам расейскага цара стала называцца Северна-западным краем.